Вітаю, спадарства! Я Валер Руселік. Хтосьці мяне ведае як блогера дарогу, хтосьці як журналіста. Сёння да нас у нашу утульную студыю «Сэнсу» я запрасіў аднаго з найбольш вядомых і, не пабаюся гэтага слова, легендарных беларускіх журналістаў. Гэта Віталь Цыганкоў. Віталь, я цябе вітаю. Прывітанне. Ну, Ну, вот, да, вот нормальных людей не трэба представлять так вот. Был у тебя Лявон. Ты просто кажаш: «Сёння у мяне Лявон». Все разумеюць, хто такі Лявон. А тут трэба вот гаварыць вот нешта там, как ты сказал, вядомы, легендарны, паколькі ніхто не ведае, хто такі Віталь. Зараз ты сказал, і знаешь, большасць гледачоў зараз што зрабіла? В этот, куда-нибудь, там, куда-нибудь глядеть, не знаю, Википедию, ці в Google, кто такі Цыганков. Правильно, Цыганков, Віталь Цыганков. Зараз яны паглядзяць в Гугле і даведаюцца, што такі чалавек ёсць. Ну, знаешь, дзякую, у нас дзякую. праграма яшчэ і мае асветніцкі характар. Да. Ну, давай я хуценька адрэагую на гэта, мы пойдзем па нашым сённяшнім выпуску. У нас у журналістаў такі неўдзячны лёс, у беларускіх журналістаў. Не, ну, некаторых удзячны, вот тем уже не удзячны. Ну, Ну, нормально, бачыш, удзячны лёс, да. цябе таксама даводзіцца гугліць нашым гледачам. Так вось, медыарынку як такога не мае, таму вось там быць зоркай беларускай журналістыкі — гэта трошкі іншае, чым быць Быць зоркай зоркай амерыканскай журналістыкі. Ну, Ведаеш, колькі яны? напрыклад. 20 мільёнаў в год некаторыя зарабляюць. Все, закрываемся, закрываем программу. Даляраў, Добра. даляраў. Не беларускіх рублёў. Канадскіх якіх там. Добра. Спадарства, давайте тады вось ад гэтага непазбежнага ўступу, калі размаўляеш асабіста з Віталём, перайдзем все-таки да агляду асноўных тэмаў гэтага тыдня. Канешне, іх вельмі шмат, але вось за што вока зачапілася. Першае хацеў закрануць, гэта тэма, калі не супраць, што я першы, вось тэма вялікіх тэрмінаў палітвязням на гэтым тыдні. Ведаем, што, напрыклад, Ігар Лосіку 15 гадоў, Арцёму Сакаву 16 гадоў, Статкевічу Міколе 14 гадоў, Дмітрию Папову 16 гадоў, Сергею Ціхановскаму 18 гадоў, Владимиру Цыгановичу 15 гадоў, і вось літаральна учора яшчэ 13 гадоў далі Эдуарду Пальчысу. Твоя рэакцыя на гэта? Ці ёсць нейкае тлумачэнне, чаму вось ім столькі далі, хаця ведаем, што в прынцыпе давалі значна меншыя тэрміны як і раней, гэтак і цягам апошніх вось гэтых 2 гадоў все-таки неяк, ну, паменш давалі? Ну, рэакцыя можа быць маральна-асабістая і можа быць паліталагічна-аналітычная. Я маральна-асабіста, напэўна, адкіну, тут все зразумела. Тут як бы я нічога не дадам да тых эмоцыяў, пачуцця, якія зведваюць большасць беларусаў, даведваючыся пра гэтыя тэрміны. Што тычыцца так званай аналітычна паліталагічнай, то тут, конечно, ну, рэжым гэтым хоча, ну, паказаць некалькі рэчаў. Па-першае, да, ніякага зніжэння рэпрэсій няма. Мы працягваем даваць вялікія тэрміны. Па-другое, вот так вот в падсвядомасці яны хочуць занесці, што а чаму мы даем такія вялікія? Бо мы збіраемся доўга яшчэ быць, кіраваць. Ну, зусім не Яны факт. выйдуць, а мы яшчэ будзем сядзець. Зусім не факт, што это будзе, але вот народу паказаць, што чаму мы там даем такія вялікія, бо мы думаем, што нам, так сказать, справядлівая расплата нас не настане, не дасягне, і мы вось даем такія тэрміны, бо калі яны выйдуць, мы яшчэ будзем, да. То бок гэта. Ну, трэцяе, конечно, это, ну, тыя ж самыя па-ранейшаму взяццё закладнікаў, паколькі, ну, все-таки ясно, что режим не адрэзался канчаткова там все шляхі, там ён думае, што ў нейкім калі-небудзь там пры нейкіх умовах пачне зноў свае там геапалітычныя шпагаты, пачне заігрываць Захадам, ці там сам Лукашенко, ці той чалавек, які там, умоўна скажем, будзе замест яго там пасля рэферэндуму. Ну, карацей, вот у нас ёсць закладнікі, самае галоўнае патрабаванне ўсіх людзей на Захадзе і Беларусі — вызваленне палітвязняў. Добра, мы іх зараз панабіралі і будзем іх вызваляць в обмен на то, што мы будзем патрабаваць. То бок такое. Ну, вот это в целом такая аналітычная ацэнка. Ну, то бок тэрарысты набралі тавару, якім будуць. Ну, сапраўды, Беларусь, а чым яшчэ, вся эканоміка ў стагнацыі, чым яшчэ гандляваць, як не людзьмі? Аднак яшчэ ёсць такі момант, это вот дэманстратыўнасць гэта пакарання. Мне здаецца, што як бы, ну, тут таксама вельмі важна закрануць пра тое, што тыя, каго сістэма, рэжым Лукашэнкі баіцца насамрэч, То тых ён найбольш дэманстратыўна і жорстка карае. Гэта найперш, канешне ж, тых, хто хоча яго падседзець, як ён лічыць, забраць у яго самае дарагое — уладу. Таму вось, напрыклад, Статкевіч, калі ласка, сядзі. Ну і таксама блогеры, гэта людзі новай фармацыі, незразумелыя Лукашэнку, таму ён, як такі тыповы савок, ён баіцца ўсяго новага і, адпаведна, давайте мы гэта вось кудысьці альбо схаваем, калі пакуль што не можам так пастраляць публічна, схаваем у турмы і там іх згнаім. Это вось такая дэманстратыўнасць гэта пакарання, якая дазваляе, дарэчы, адным стрэлам забіваць яшчэ і другога зайца, гэта яшчэ раз напалохаць беларусаў, паспрабаваць, што вось, калі ласка, не думайце, што вам будзе там годзік-два. Вось зараз некаторыя палітвязні ўжо выходзяць, адседзеўшы цалкам. Ну і, здавалася б, адседзелі, выйшлі, там і жыццё працягваецца, такая вычварная, конечно, логіка. А вось тут мы ўжо як пасадзім, то пасадзім. Ну, у іх сапраўды ёсць іерархія, ёсць такая градацыя віны. І вот нават людзі, якія, ну, там пад эмоцыямі, натуральна, што гэта былі натуральныя эмоцыі, падчас жніўня 20 там штосьці кідалі там в міліцыю. Вось і вот яны там 1, 2, ну, 3 гады атрымалі, а больш за ўсіх атрымалі тыя, хто нават былі людзей затрыманыя да выбараў яшчэ у маі, чэрвені. Вось і просто, ну, літаральна нічога абсалютна не рабілі незаконнага з пункту гледжання абсалютна любой іншай дзяржавы. Вось яны былі блогерамі, як там Лосік, які, ну, просто пісаў нейкія меркаванні, выдаваў нейкія навіны у сваім блогу. Вось і сапраўды за гэта, за то, что ты даеш вольную інфармацыю, за то, что ты выказваеш свае меркаванні, якія супярэчаць уладзе, гэта вось намного большая для іх крамола, чым там, умоўна скажем, зрываць маску з міліцыянта ці нават нешта кідаць, ці непасрэдна удзельнічаць в акцыях. То бок вот парадаксальна, каму вот сказаць, хто не ведае беларускую сітуацыю, так у якой краіне даюць там, ну, аўтарытарны рэжым найбольшыя тэрміны не тым, хто удзельнічал в то, что рэжым назвал беспарадкамі, а тым, хто был пасаджаны яшчэ да ўсіх беспарадкаў, нават только в пачатку выбарчай кампаніі, калі яшчэ там нічого не было зразумела, а іх уже пасадзілі. То бок сапраўды вот рэжым вызначае, што з яго пункту гледжання з'яўляецца самай галоўнай крамолай. Это, ну, вот як былі дысідэнты в СССР, якія таксама атрымлівалі там тэрміны за там друкаванне нейкіх, я маю на увазе в позднім СССР, пасля сталінскім, ну, наши, так сказать, 70, 80-е гады, за друкаванне нейкіх там праваабарончых матэрыялаў, вось атрымлівалі больше, чым нейкія крымінальнікі. Ну, дарэчы, калі гаварыць пра дысідэнтаў, то, к слову скажу, што я калісь, по-моему, фейсбуку гэту лічбу агучыў, так она массово пошла теперь, что в СССР у момант, так сказать, позднего Брежнева, ну, там, умоўна скажем, на пачатак 80-х было 800 палітвязняў. Беларусі ўжо зараз больш, мы ведаем, эта лічба афіцыйная там за 900, але на кожны дзень мяняецца, і ясна, што это не все. Ну, я неафіцыйна, некалькі тысяч такіх людзей, звязаных з пратэстамі. 4,5 І тысячи прыкладна. 100, Дакладна невядома. 250, там, на той момант 270, здаецца, мільённы СССР, прытым большасць з гэтых 800 палітвязняў былі украінцы. Только несколько десятков были там, ну, россияне, вот, а большасць былі украінцы за украінскі нацыяналізм. І в этой вялізнай краіне палітвязняў, вялізнай аўтарытарнай краіне, імперыя зла, як назвал ее Рэйган, палітвязняў было больш, чым сённяшняй Беларусі. Можна таксама, калі мы кажам пра градацыю, цяпер разумець, в якой градацыі Беларусь знаходзіцца на гэтай вось, скажем, пірамідзе аўтарытарных краінаў. Ведаеш, яшчэ вось мне падумалася зараз, што яшчэ ёсць адно тлумачэнне, чаму такія тэрміны далі. Ну, лукашысты, яны ж спрабуюць выпаліць зямлю, каб нічога падобнага не паўтарылася. Яны атрымалі такую страшную псіхалагічную траўму, што дагэтуль не могуць ачуняць ад яе, і таму трэба, каб вось ніколі, крый Божа, гэта не паўтарылася, і логіка ў іх якая? Всё гэта здарылася, таму што ёсць вось некалькі апазіцыянераў, якія шубуршаць, і таму хай яны ўжо там і сядзяць, бо яны выйдуць, і яны ж зноў штосьці зробяць. І вось гэтыя блогеры, это яны, оказывается, задурылі галаву майму народцу, і я ж калі раней іх выпушчу, то яны зноўку як бы задурыць галаву, і як бы вось і зноўку гэта ўсё паўторыцца. Ці вось ёсць логіка ў такім вось у такой? Ну, Сэнс тым, што сапраўды, ну, умоўна скажем, Ціхановскі сваёй дзейнасцю і іншыя блогеры паказвалі, што кароль голы. Яны паказалі тую, ну, Калі праўду, яны раней выйшлі, то яны пачалі зноўку тую гэта праўду, якую вот улада не хацела, што на самой-то справе большасць в самых маленькіх гарадках, вёсках, там, в аграгарадках большасць гэтую ўладу не любіць і большасць гэтую ўладу ненавідзіць, і там гэтыя словы пра таракана, которые сталі сімвалам кампаніі Ціхановскага, сказала нейкая звычайная жанчына, пенсіянерка, якая, мы памятаем, в тым вядомым відэо там цытуе гэтую вершык гэты пра таракана, і все это пайшло, народ это так падхапілася, бо это было так дакладна. А таракан то што на самой справе, якога баяцца там і валкі, і кракадзілы, на самой-то справе он маленькі і нічога не варты. І гэта, конечно, можа раз'юшыць, што его не нейкім там, не ведаю, медведем там, нейкім львом прадставілі, а менавіта таракашкай, который вот вусаты, але яго чамусьці все баяцца, і гэта ж міф, що его трэба баяцца. Вось што даносіў Ціхановскі і іншыя блогеры, вось што найбольш раз'юшвала, што мы ведаем гэтыя злівы, так сказать, кіберпартызанаў, калі той же былы міністр Караеў казаў, што неважна, што там прыдумайце, пасадзіць его трэба, хай сядзіць, паколькі як так народ мірны ён, так сказать, падымае, ён раз'юшвае. Вот в этом сэнсе сапраўды вот парадаксальна, што не за дзеянне, а самая крамола в сённяшняй Беларусі — гэта нейкія ідэі, гэта нейкае выказванне, гэта нейкія думкі, гэта, як у Оруэла 1984, гэта мысли преступления, да, гэта вот. У нас же было уже нават Злачынства. Былі выракі судовыя, што там трымала руку жанчына і ў думках падтрымлівала пратэст. У Не, нас так у там нас же ёсць ёсць афіцыйна нават зафіксавана такі. В апошнім суде про Пальчыца там ёсць такое, что все уже в сетках, ну, высмеяли гэта, что ён сваімі дзеяннямі неяк настройваў народ, там вот какая-то формулировка, знайсці бы вельмі забавно, что ён, то бок не могуць там канкрэтную знайсці фармулёўку, что ты он говорил, а вот агулам ён настройваў народ супраць улады, і гэта ощущение, что он і гэта гучала нават просто не в нейкім там ну, выказванні псіхічна нездарового прапагандыста вось с СТВ, а гэта гучала в канкрэтных дакументах суда. Так, і яшчэ адзін момант, каб, можа, закрыць гэтую тэму на сёння ў нашым выпуску. Яшчэ адзін момант: я хацеў бы нагадаць, што практычна ўсе вось гэтай кампаніі выбарчыя прэзідэнцкія, усе, хто выходзіў скласці альтэрнатыву Лукашэнку, ну, кандыдаты, іншыя кандыдаты на прэзідэнта, это па сутнасці людзі, якія ішлі па сутнасці на расстрэл, тому что ты альбо перамагаеш, альбо цябе абавязкова ці ў турму пасадзяць, Вот ці ты Чэрачэнь і Дзмітрыеў, кандыдаты на апошніх выбарах, вельмі сёння кепска адчуваюць. Я падкрэслю, калі ты ідзеш, каб змяніць Лукашэнку на пасадзе сапраўды, а не там дзеля, ну, папросту каб статычна пасядзець, як балванчык у фатэлі, то тады рыхтуйся, што альбо ты пераможаш, альбо табе максімальна хутка ці з'язджаць трэба, ці цябе могуць знайсці дзесьці ў лесе, альбо ў турме. Як бы, ну, вось так атрымліваецца. Так, вось тут і гэтыя расправы, тая ж самая расправа над Статкевічам. Мы ведаем, што Мікола Статкевіч, ён адсядзеў бадай найбольш з беларускіх палітыкаў, ён неаднойчы выказваў свае, у тым ліку прэзідэнцкія амбіцыі, і ўсе людзі, хто хоча забраць у Лукашэнкі вось это вот «мою прелесть», Ну, это, так, конечно, это як бы такая, як Это бы вось сказаць, такая аксіёма, такая банальная думка, аксіёма, якую нават каментаваць не хочу, наколькі она відавочная. Добра. Давайте перайдзем тады да іншага. Вось мне ўжо так трошкі неёмка з нашым небанальным мэтрам сядзець, але ўсё-таки я прапановую яшчэ одну тэму. Это вось літаральна такое свежае: напярэдадні уся лукашысцкая прапаганда расквіла папросту каментарамі, вось гэтай язваю, жоўцю наконт вось таго, што польскі жаўнер, як яго там, Эміль Чэчка, ён вось уцёк, і ён такія сенсацыйныя сведчанні дае. Вось это очень будет очень интересно. Вось про то, что там і польскія жаўнеры, там зондеркаманды, яны ходзяць, расстрэльваюць валанцёраў, там мігрантаў цэлымі грузавікамі там. Вот это, як да этого увогуле ставіцца? Таму что мы учора сидзелі, напрыклад, на працы вось і І балдзелі. Ну, мы, я, можа, скажу акуратна, што не ўвесь час, але дастаткова часта мы смяяліся. Мы смяяліся, таму што адразу россып мемаў, россып жартаў пра гэта, таму што сітуацыя, ну, дастаткова такая, можна Ну, сказаць, дарэчы, і мне смешная. здаецца, змянілася трошкі стаўленне, бо першыя, ну, у журналістаў першыя секунды было, першыя хвіліны па яго заявах было ўражанне, што там его не так разумеюць, там не так перакладчык, а потым, калі он там гаварыў пра там «стрэлілі ў лоб», что па-польску гэта не так гучыць, як па-руску, беларуску, Ну, что это таксама просто «згінуў», ударили, «загінуў», там. «згінуў, загінуў», але потым, мне здаецца, аказалось, что все это не выпадкова, что ён просто, калі он уже пачаў несці, что там, значит, забівалі палякі мігрантаў, яны там закапывалі, то гэта не агаворка, то есть гэта яго, ну, ўжо план. Дадзеным выпадку, ну, чисто не ведаючы нічога, конечно, про этого человека, но чисто з логікі могу толькі две версіі: ну, альбо такі чалавек, скажем, спецыфічнага псіхалагічнага стану, што ўжо становіцца зразумела з таго, што ён там нарабіў Польшы, там і там і Ну, так, аварыя там казалі, у і яго там крымінальны ёсць праблемы родзе з да законам. Праблемы, і, конечно, гэта, ну, на самой справе праблема для палякаў, у тым сэнсе, чаму такі чалавек апынулся в арміі, памежнай службе. Это як бы нейкія там, ну, псіхалагічныя тэсты і назіранні, ну, не павінны былі дапусціць такога. Вось. Ну, а другая версія больш, можа быть, нават, мне здаецца, ну, не знаю, колькі я дал працэнту, што это сапраўды, ну, нейкая спецаперацыя беларускай спецслужб, неяк яны его падчапілі. Вось, з улікам яго ранейшых выказванняў, там оказывается, што ён такі праварадыкал, ён аматар Ёсць там зараз нават версія, што он нібыта як бы і шпіён. Ну, ён там на перапісваўся з нейкай дзяўчынай. То бок, мне здаецца, гэта цалкам дапушчальная версія, што его, так сказать, вели и организовали ему, сказали, что все, мы тебе райские кущи, так сказать, забяспечым, уцякай у Беларусь, и паколькі, ну, еще не разобрались, это что за человек, а уже праз некалькі гадзін уже были готовы пропагандисты, брали его интервью, и то, что он зараз гаворыць, ну, часткова, так сказать, может быть, его асаблівасці, так сказать, псіхалагічнага стану, асаблівасці это того, что тэкст, які ён, ну, скажем так, павінен гаварыць, што палякі там. Але, ну вот про то вы сказали, что вы смеялись, и мы все. Я про это разважаю в тым сэнсе, что наколькі, ну, рознае ёсць успрыманне, умоўна скажем, разумных, адэкватных людзей і, умоўна скажем, ну, нейкіх прадстаўнікоў, ну, то, что называется, ябацек, которые вот наколькі яны могуць это ўспрымаць. Ну, і тут думкі, конечно, неадназначныя ў тым сэнсе, што с аднаго боку, ну, нават сярод самых зацятых, ну, скажем, прыхільнікаў цяперашняй нелегітымнай улады, як мы называем, ёсць людзі адэкватныя, якія за ўсё это пасмеюцца. Але ёсць людзі, которые, ну, абсалютна будуць успрымаць это за чыстую манету. Вось. І тут ёсць таксама некалькі пластоў. Першы, вот, што яшчэ нікому не прыходзіла ў галаву, мне здаецца, ну, на сёння я яшчэ не бачыў такога аналізу, каментару, што вось гэтыя усе ягоныя казкі пра тое, што там палякі расстрэльвалі мігрантаў і недзе там закапывалі, яны ж сярод іншага, мы ведаем, што 99 нулявым годзе Беларусі зніклі палітычныя апаненты Лукашэнкі: Ганчар, Захаренко, вось, Красоўскі, журналіст Завадскі. Вот. І, ну, яны былі, як можа, фактычна, ну, абсолютно, так сказать, доказана, былі забіты і сапраўды недзе закапаны, але ў гэтым сэнсе много ўзнікала розных там версій, контраверсій, то в тыя нулевые гады, калі все это было галоўнай тэмай в Беларусі, то там былі злівы, што яны вот там закапаны, прыязджалі журналісты, нічога не раскопалі. То бок такім вот гэтым анекдатычным, скажем, польскім жаўнерам, польскім салдатам улада хоча, ну, як бы вот, скажем, обесценить, то, что такое модное слово. З іншага боку, ну, сапраўды неяк, можа быць, зрабіць такім несур'ёзным пытанне закапаных трупаў, то бок каб людзі, калі яшчэ раз буду вспоминать пра тых Гончара, Завадского, Захаренко. Махнуть рукой, сказать, Да, а «Есть, вот есть». тут поляки таксама там нейкіх мігрантаў закапываюць. То бок вот менавіта неяк паставіць на Дэвальваваць. шалі, дэвальваваць, абясцэніць сапраўды. Вот пра гэты матыў, мне здаецца, пакуль ніхто яшчэ не сказаў. Вось мы в нашай перадаче першыя, і просто што нікому это не выходзіла ў галаву, але мне здаецца, это таксама дастаткова відавочна, паколькі неважна ўжо, ці сам ён збег, ці ён был агентам, важна, як гэта зараз выкарыстоўвае прапаганда. То, што она хапаецца за гэта, і гэта для працэнтаў 70-80 беларусаў, но абсалютна відавочна, што туфта і смех і просто героі мемаў, гэта с аднаго боку. Ну, можа быть, я перавышаю гэтыя працэнты, можа, для 50-60. Але сэнс таксама другі мой, так сказать, нейкі, ну, ацэнка, аналітычны погляд, што цяпер прапаганда уже апошнія, ну, скажем, як мінімум год, яна ўжо не рэагуюць на нейкую логіку, і яна, самае галоўнае, не спрабуе павялічыць нейкае кола сваё, вот кола, умоўна скажем, людзей, якія будуць верыць у іхнія, так сказать, прапагандысцкія нейкія заскокі. Ім важна працаваць на гэты свой электарат, на гэтыя свае 20%. Да нават яшчэ нават важней, ім важна працаваць на аднаго спажыўца. Вось і ён як это ацэніць, то яны ўжо, ну, не так важно, якія там нейкія там рэйтынгі там у тэлебачанні, якія ўвесь час зніжаюцца, то, што дзяржаўнай прэсе давяряе там 15, максимум 18% насельніцтва, пры тым што незалежнай прэсе под 40-50. Гэта не было раней, яшчэ 3-4 гады былі прыблізна роўныя суадносіны. Это пачалося з 20-го года, там з 19, калі, па-першае, некалькі рэчаў, якія адзначалі сацыолагі, што інтэрнэт выйшаў на першае месца не проста для маладых і сярэдняга ўзроста, а для ўсяго насельніцтва Беларусі. Інтэрнэт занял першае месца параўнанні з тэлебачаннем, тэлебачанне сышло на другое, любое тэлебачанне. Вось. І назіралася падзенне рэйтынгу, падзенне праглядальнасці ў ціх гэтых дзяржаўных каналаў в любой форме. А якіх дзяржаўных каналаў? Только тэлебачанне. Скажем, в ютубах там ці в тэлеграмах яны не прадстаўлены там. Яны маюцца на увазе самы там популярны этот «Желтые зливы», ну, там 70 тысяч подписчиков, а у Нехты там было 2 миллиона, там, умоўна скажем, мільён зараз, ну, карацей, прапорцыі непараўнальныя. Вось. І яны, відаць, в нейкі момант, ну, плюс калі як бы для Лукашэнкі галоўны электарат, там, памятаеце, в ліпені, жніўні хто был? ОМОН. Ён ездзіл не на прадпрыемствы, а ён ездзіл да ОМОНа, там, да всяких іншых военных і міліцейскіх фармаванняў. Вот это был его электорат, что ему было важно. Так и для этих. И их вот важно для силовиков, там, для, не ведаю, номенклатуры. Ну, а самое главное, для самых галоўных их не выборщик, это один человек. Для его и працуюць. Ну і калі дазволіш, я таксама хацеў бы свае 5 талераў ставіць у гэтую тэму. Па-першае, першае, што кідаецца, канешне, ў вочы, гэта такі польскі Роман Пратасевич. То бок кейс Романа Пратасевича максімальна, што маглі, выкарысталі, яны спрабавалі запусціць там альбо аналаг Тутбаю, каб ім кіраваў Роман пад кіраўніцтвам там спецслужбаў, там Твиттер і так далей. Не пайшло, не пакаціла. Ну, давайте зараз вось новага і яго выціскаем максімальна, разбіраем вось як чорныя трансплантолагі, абсалютна на ўсе органы разбіраюць. І вось мы тут выкарыстаем, і тут яшчэ і выкарыстаем польскую унутраную палітычную сітуацыю, калі там палітычныя супернікі адзін на аднаго пачынаюць там ну, пісаць не самыя прыемныя рэчы, давайте іх выкарыстаем, вось такое. І улады максімальна намагаюцца выкарыстаць вось кейс Эміля Чэчкі, як спрабавалі выкарыстаць Романа Пратасевича. Я с тобой абсолютно згодны наконт вось гэта назірання, што ўжо не збіраюцца яны нават пераконваць большасць беларусаў, каб яны зноўку паверылі лукашыстам. Все у Беларусі цудоўна разумеюць, Лукашэнку веры і няма. І нават можна паглядзець па дзеяннях, няма ніякіх сацыяльных нейкіх прапановаў, нейкіх новых абяцанак. Ёсць у нас толькі там новыя падаткі, ёсць у нас працяг рэпрэсіяў. І таму мне здаецца все-таки, што вось гэта прапаганда, которая зараз перажоўвае Чэчку. Якраз не дзеля таго, каб паказаць беларусам. Перажоўваюць для того, каб выплюнуць это само собой. Конечно. Але я вот цікава, да, як ты выражаешься, калі дазволіш, стаўлюся, да, Калі так ласка. сказать, цікава, я Свае хотел сказать, что не 20, дазволю. 20 талераў, центов, калі да, ласка. Не дазволю, але, ну, я дазволіў, да, и ты мне дазваляеш, адпаведна. Вось, ну, просто что вот наконт прапаганды, то есть такая стратэгічная думка, вось, важно мне здаецца яе нагадаць, что, ну, что расійская, в свой час я про яе писал на сайте, блоге на сайте «Российская свобода», бо это было про расійскую прапаганду. Сэнс такі, что яна давно уже, ну, там, колькі гадоў не спрабуе доказать, что Россия великая и могучая и самая прывабная для жыцця, паколькі это цяжка доказать. Таму Легче весь доказать, что сэнс, мы там что паўсюль дрэнныя. все говно. То есть все говно, кроме пчел, але и пчелы говно. И самое это главное, знаете, как в этом ну, фильме, там, где Миронов, «Обыкновенное чудо», лошади там гады, бабочка там крылышками пришедших, все там, ну, карацей, дерево идиотка там, вот это такое. Сэнс, и зараз сэнс той же самой белорусской пропаганды, это як жахліва в Польше, як жахліва на Захадзе, асабліва смешна, як это гучыць в мигрантском кризисе. Калі гэтыя мигранты, которые рвутся на не Захад, застаются не тут, в застаются этом в рае процветающем колхозном рае этом. белорусским, да. И нават, так сказать, на фоне того, ну вот мэта якая, ну хочется доказать, что поляки такие злобные, расстреляли. Ну, па-першае, ну, любы чалавек, ну, не ведаю, ну, скажем, кто может трошкі больш, так сказать, разумеет, но не поверит, что там поляки расстреливали там своих же грамадзян, волонтеров, которые там сотнями, десятками приезжают, и нейкі памежнік их расстрелял. Ну вот калі человек здольны Причем это задуматься. на постоянной основе. Да, еще здольны там задуматься больш, чым вот далей гэтай фразе. А далей што? У іх жа былі сябры, которые гэта маглі бачыць, которые. Ну, нават не трэба нейкім вялікім аналітыкам быць, просто подумать, а як же так, и что никто это не убачыў, никто это в польскай І дзяржаве не заўважыў? Улічваючы, што Польша нашмат больш адкрытая, нашмат больш дэмакратычная за Беларусь, і сапраўды такую інфармацыю схаваць было б немагчыма. А яшчэ ўлічыць, што там ёсць вось палітычнае вось змаганне ўнутры Польшы, то і палітычныя праціўнікі, они б не прамінулі в бы значнай ступені супраць цяперашніх улады, ліберальная дэмакратычная таксама прэса там. куснуць, не прамінулі бы. Конечно, Гэтая і гэта- інфармацыя, конечно б, разышлася. Нават не І та рэч, якую трэба даказваць. Это просто я кажу, вот мы разважаем на то, ну, наколькі можа быць прымітыўны чалавек патэнцыйны, той, які можа ў гэта паверыць. Гэта як бы, ну, нам сапраўды цяжка. Я весь час спрабую, вот менавіта мы в сваім коле, мы спрабуем выйсці, але, ну, мы кантактавалі там, калі не так давно, не в Менску, всего только 3 месяца, весь час кантактаваў з рознымі сацыяльнымі групамі. Ад, скажем, рабочих да генералаў, також трымалася, што ёсць у меня знаёмыя генералы, да, так сказать, прадпрымальнікаў на баскетболе, да нейкіх, скажем, чыноўнікаў, прадпрымальнікаў на футболе. І весь час спрабаваў з імі гаварыць пра палітыку. І сапраўды тут цікава, што вот, ну, не уяўляе, што нейкі чалавек можа вот в гэта паверыць. Дык вось, я працягну сваю думку. Калі увесь гэты сюр лукашысцкай прапаганды, ну, рацыянальна не можа быць скіраваны на большасць беларусаў, якія не вераць і няма аніводнай прычыны, каб паверыць рэжыму Лукашэнкі, то куды накіравана гэта прапаганда? Безумоўна, у Беларусі ёсць вось адзін вось гэты пляшывы глядач, слухач, на якога накіравана. Менавіта таму выходзяць гэтыя прапагандысцкія сюжэты пад загалоўкамі, я учора смяяўся, «З дыктатуры ў дэмакратыю». Вось так вось назвалі, пра гэтыя уцёкі на НТ сказалі. Але ты згадаў вельмі важны кейс, і сапраўды пра такое я не чуў, каб дзесьці казалі, вось наконт палітычных знікненняў у Беларусі. Ты казаў пра дэвальвацыю, а я б хацеў крыху, ну, развіць, як я яшчэ гэта бачу. Былі неаднойчы за час Паўсюль забіваюць. Вот так, я не буду вспоминать про Гончара, але думка павінна быць, что там. Але я хацеў бы А яшчэ вот поляки забивают десятками мигрантов. И все это робится во всем свете. В Америке забивают, Капитолий брали, Ну, а теперь так, их там Лукашенко ж там позабивали. казаў: «Так у вас же самих там». У вас же, то Что есть вы на нас весь это? принцип, да, что А у там, вас негров линчуют. там еще Дык вось. горш. Да. Але мне яшчэ думка трошкі іншая. Неаднойчы за час трывання гэтага мігранцкага крызісу. Былі сведчанні, з'яўлялася інфармацыя пра смерць мігрантаў менавіта праз дзеянні сілавікоў Лукашэнкі, што, ну, іх тартуравалі, іх білі вельмі моцна і у тым ліку забівалі. І калі з'яўляюцца вось такія вось сведчанні, то чаму гэта не можа быць такі задзел на недалёкую будучыню, калі раптам дзесьці ўскрыюцца дадатковыя вось мігранты забітыя, і там будзе бачна, што яны там не папросту там балоце патанулі, а вось менавіта там расстраляныя і так далей? Альбо, магчыма, гэта рыхтуецца нейкая такая правакацыя, каб паперакідваць праз калючы дрот, і вось, калі ласка, і паказаць, і паздымаць гэта ўсё: вось, калі ласка, сапраўды там польскія зондэркаманды. Мне здаецца, не хацелася б, каб да гэта дайшло, але мне здаецца, што вось такая версія таксама. Да, магчыма, паколькі, ну, бачыце, Лукашенко, ну, скажем сваімі словамі, не таму, што мы там на чыімсьці баку, а аб'ектыўна любы этот, сказать, палітолог скажа: ну, не добился того, не буду говорить проиграл, але я бы сам асабіста лічу, что проиграл этот мигрантский кризис, не добился того, чего он хотел. Вось там был звонок Меркель Геру, это был аднолькавы звонок, в сэнсе, адзінкавы звонок толькі на один момант, і толькі потым она адразу, спалохаўшыся, што нарабіла, позвонила Тихановской. Сэнс тым, каб вырашыць канкрэтную тэму. Это можа быть, ведаеце, калі б Беларусі был бы землетрус, Меркель звонила бы Лукашенку, там, ці трэба нейкая гуманітарная дапамога. Это был Кавіду колькі прапаноўвалі. Да. Это, так сказать, нічога не змяніла ў стаўленні, і больш за то больш чалавечны. Больш за тое, стал больш радыкальна негатыўнае стаўленне Еўразвязу да пазіцыі афіцыйна Менска і да санкцый, і все это такое. Так что ён дабіваўся, каб з ім пачалі гаварыць, ён дабіваўся, каб нашкодзіць неяк, в прынцыпе, і ні то, ні другое не дабіўся. І ён, канешне, думае, што нового предпринять на этом мігрантском накірунку. То ён там сказануў пра афганцаў. Я думаю, гэта будзе адзін з накірунак, што раней былі іракцы, а цяпер вось і якраз была інфармацыя, што з супала з Россией, там, что в той же день сказал прадстаўнік там Рады бяспекі расійскай, что с Афганистаном много. То есть ясно, что так неяк супала в один день, сказали. Будзе да. Вот афганцы, ну, а другое вот нейкія такія, да, правакацыі, каб, ну, працягваць, паколькі яны будуць бомбіць на мяжы, то вот стварыць такую, ну, не для того, каб в это нехта поверил, а чисто для себе. Мы ж вот сапраўды, як вы сказали, і прадухіліць магчымыя, скажем, абвінавачванні, паколькі а кто-то там, у кого кто украл, осадочек остался. То есть вот запустить, это ж мне что вот уража, ведаеце, все жыццё, ну, любые дыктатуры, они же не могуць, вот что сапраўды уражвае, они не могуць так вот сказать: да, я там нягоднік, да, я дыктатор, я раблю, что хочу, забиваю, кого хочу, раблю, что хочу. Нет. Ім весь час трэба, ну вот зараз такая стагоддзя у нас, такая ситуация міжнародная, ім весь час трэба нешта, ну, выборы проводить хотя бы, конечно, ну, чем бы вот, ну, логика какая, ну, возьми ты, перазначай себе, нет, трэба ж выборы стараться, там, маляваць, там, проценты, стараться, там, нейкіх кандыдатаў рэгістраваць, там, і гэтак далей, вот, каб вот у нас таксама, як у людзей. І нават, ведаеце, другая сусветная пачалася з этого глейвіцкага інцыдэнту. Вось не мог Гітлер просто взять и напасці на Польшу. Ну вот хто ему перашкаджае? Нет, трэба прыдумаць некае перапрананне, там, нібыта польскія там часткі напалі на нямецкую тэрыторыю, і из-за того мы пачалі вайну на Польшу. Вот трэба і это заўсёды ўражвае, что вот нельга, вот няма смеласці сказать: да, я подонок, так сказать. Да, я хочу и раблю, что хочу. Нет, трэба прикидываться демократичным. Нет, трэба прикидываться, что это не мы забивали, это вы забиваете мигрантов. Ну, атрымліваецца, што яны, стоячы перад уласнымі безабароннымі грамадзянамі, паказваюць сябе: вось мы такія крутыя, а насамрэч усе атрымліваюцца такія банальныя сцыкуны. Ну, так атрымліваецца. Добра, калі вось мы ўжо і загаварылі пра вось стаўленне да грамадзянаў, суграмадзянаў, хацелася яшчэ одну тэму Зноў закрануць. сумная тэма. Да я не ведаю, а раптам у цябе рэакцыя на эту тэму такая вось, як у нас была рэакцыя учора на першае паведамленне пра польскага жаўнера. На пачатку снежня абяцалі лукашысты апублікаваць праект вось гэтай абноўленай канстытуцыі, а сёння 18 снежня мы размаўляем, то бок першая палова як бы ўжо мінула, а гэта праекту як бы і няма. Чаму? Таму што, ну, першы раз яны сказалі, што канчаткова всё гатова і праект гатовы, яшчэ калі ў жніўні. І сказалі, праз некалькі дзён всё. Потым сабраліся зноў і сказалі, што зноў всё гатова. Але Лукашенко сказал, что не, мне не падабаецца, давайте дарабляйте, хотя всё уже давно готово. То бок, ну, рэч тут такая, что, конечно, ну, мы все в жыцці адцягваем тое, што нам непрыемна, не хочацца. Вось, калі нейкую такую вот прыборку там рабіць, вот. Хотя нет, я люблю, только что рабіў недавно, это не той прыклад, не ведаю які. Але сэнс тым, что, конечно, ему это максімальна пярэчыць, і з іншага боку, ён уже, так сказать, паабяцаў, конечно, не беларускаму народу там, а Пуціну перш за ўсё, і абставіны такія, што ён вымушаны гэтую, ну, скажем, канстытуцыю выносіць на так званую конституцию, на так званы референдум. У нас всё жыццё, знаешь, такое в двукоссях. У нас всё в двукоссях, так сказать. Ни одного слова нема нормально. Президент в двукоссях, там, улада в двукоссях, там. Беларуская ўлада, можна ўжываць ці не. Сціснеш гэта Лукашенко, Канстытуцыю. ён паміж пальцаў Так вот, вылазіць. двукоссі референдум, двукоссі конституция. И оказывается, что, ну, всё оттягиваем, может быть, там идут, не ведаю, консультации, что мы не ведаем, сапраўды, з Москвой, але сэнс тым, что як бы так зрабіць по-новому, каб всё было по-старому. Гэта, я думаю, тое, што ў его галоўнай галаве, і, в принципе, я трошкі в гэтым сэнсе, у нас ёсць рэчы, которые мы тут говорим, ну, абсолютно, ну, скажем, такие, ну, не то что труізмы, но маецца на увазе такія абсолютно відавочныя, которые часам і трэба канстатаваць. Бач, ты называешь відавочныя, калі ў тваім выпадку, а калі ў маім, то абсалютная банальнасць. Ну, да, вот добра, так, калі і так ласка. Можна, да, канстатаваць. Я ж не могу сказать, что банальные. Добра. Але в чым сэнс аналітыкі? Аналітыка – это вот самый добрый аналитик, который... Один аналитик уже двойчы, два, четыре. Это средний аналитик. А добрый аналитик скажет, а 3 на 3 – 9, а 5 на 5 – 25. Он больше таких банальностей скажет, и значит, Добра, он лепшы я хацеў аналітик. працягнуць, Я правильно. хотел працягнуць, что гэта, в принципе, ёсць рэчы, якія, ну, це агульна прыняты, але вот ёсць рэчы, якія, зараз я скажу, дастаткова дыскусійную, якая можа быць большасцю аналітыкаў. Вот у нас такая была лінія даволі моцная, там, паважаны Арсень Селіцкі ее даволі доўга прасоўвае, што вот Москва хоча там сковырнуть Лукашенко. Ну, сковырнуть – это больш слово такое, ці там Балкунца, ці там, умоўна скажем, яшчэ некаторых палітолагаў. Ой, ну, подскажи, прабач, бывае, выскочило прозвище, который, ну, был интернаваны з Беларусі в Россию. Мы его добра ведаем. Суздальцаў? Суздальцев, да. Вот Слухай, Суздальцев. ну, Ну, вось, сэнс тым, каля што крамлёўскіх палітолагаў сэнс тым, да, што оказался рэчы Владимир. гэты даволі папулярны былі, і яны добра упалі на настрой грамадства, который уже не ведал, на што спадзявацца, і весь 20-ы год, конец 20-го, гэта былі вельмі папулярныя думкі, што вось Москва, і была сочынская сустрэча Пуціна, Лукашэнкі адразу пасля ну, просто масавых вельмі падзеяў у жніўні і яшчэ ў верасні, где Лукашенко, памятаеце, стал мемом, калі он так сидел в позе, так сказать, принижения и в позе прошения. Вось. И пасля гэтага все решили, что да, вы вышли и сказали, что вось транзит улады, и все решили, что Москва запатрабавала ад Лукашенко сысці. И вот, что 21-м это уже адбудзецца. Так было объявлено. Прошел 21, сустракаліся яны все часцей і часцей, і на кожнай стрэчы Лукашэнкі і Пуціна гэта тэма транзіту все адыходзіла, потым зноў сышла ўвогуле. І цяпер, ну, мне так ад пачатку, калі вот я кажу спрэчны, было відавочна, што нічога этого няма, што ніякая Москва, што Москва трымаецца за Лукашэнку, што ён ее цалкам задавальняе і геапалітычна, і хоць там адносіны, можа быць, самыя там не самыя радасныя, але з пункту гледжання того, што Москва разумее, што калі Лукашенко не будзе, то будзе альбо хаос, альбо любы іншы чалавек в любой іншай структуры, больш дэмакратычнай, не будзе такім прарасійскім. В любой, кажуць, вот Москве Любое обновление, но систему вот ставить Москве под удар. Кажуць, трэба, да, там хай будзе больш дэмакратычная структура, дзе якой будзе так сказать, дэмакратычная прарасійская фракцыя ў парламенце, і так яны замацуюць свае інтарэсы. Навошта, калі ёсць чалавек адзін, на якого можна уплываць, который цалкам Прасцей. залежны, прасцей, в любой структуры такой будзе іншая фракцыя. праеўрапейская, будзе іншая фракцыя пранезалежніцкая, яны будуць змагацца, яны не змогуць прымаць рашэнні. Это парламент, это можа павярнуць любы момант, могуць выйти народ, і парламент будзе рэагаваць і паверне так. А тут ёсць адзін ну, дыктатарскі чалавек, які, нягледзячы на то, што большасць народу зараз абсалютна ўжо скептычна ставіцца да Расіі, асабліва пасля 20-21 года, да цяперашняга кіраўніцтва Расіі. Вось ёсць народ, які будзе замацоўваць все гэтыя геапалітычныя інтарэсы Расіі. Так што закончу то, што я кажу, думка спрэчная, але мне здаецца, з майго пункту гледжання, яна дастаткова доказная, што ніякага транзіту ўлады Масква на самой справе ад Лукашэнкі не патрабавала, і то, што зараз так званы рэферэндум, ён толькі каб пакінуць тое, што ёсць. Адзінае, што ёсць нейкія асабістыя сапраўды пярэчанні там, што, может быть, Путин не хоча, каб Лукашенко сидел больше за его. Может быть, конечно, Путин хотел бы, каб Лукашенко был ослаблены. Конечно, магчыма, Россия не хоча, каб Лукашенко вылучался на нейкія наступныя выборы, бо это зноў пратэсты, хаос. Яна хоча, каб ён неяк сышоў больш ціха, і хай бы все гэтыя расійскія інтарэсы заставаліся, але без гэтага, як яны там, не ведаю, его называюць, малапрадказальнага і капрызнага васала. Бульбянога лася. Васала. Так я кажу, в называюць. паліталагічным сэнсе гэта адносіны не то что там, а адносіны самыя лепшыя, як я бы іх апісваў, гэта васал і сюзерэн. Пры тым, што это неадназначнае там рабства і падначаленасць. Мы ведаем, калі зараз людзі зноў такі палезуць в Google і будуць згартаць васала, сюзерэн, то можна паглядзець, што ў гісторыі там той же Францыі далей сярэдніх векоў это былі вельмі неадназначныя адносіны. Часам васалы патрабавалі себе больш, Узаемазалежныя. Взаемазалежныя, хацелі больш, яны больш адстойвалі сваю незалежнасць, паколькі давалі, там сказать, сюзерэны пэўныя выгоды і пэўныя там падаткі, і ад гэтага сюзерэн ім таксама нешта давал больш свабоды. Да, вот это самае, мне падаецца, яркае апісанне сённяшніх беларуска-расійскіх адносінаў: васала, сюзерэн. Я паспрабую, ну, можа, не больш дыскусійную, а не менш дыскусійную таксама тэзу высунуць вось адносна таго, чаму не апублікавалі гэты праект. А хто сказаў, што ўвогуле рэферэндум мае адбыцца? Можа, яго ўвогуле там не будзе? Я думаю, будзе. І референдум можно, ну, паколькі столько уже призначено, столько было нарадаў, но это просто не, Так так, нічога не не то, что прызначана. Ну, Нема столькі, ніякіх. я кажу, заява, столькі сказано, что ён будет, тады-то. Референдум можно отменить в нейкам выпадку, в некалькіх. Военное становішча, Ну, что-нибудь значит, близко можно до увесці. этого, надзвычайнае становішча. На мяжы, калі ласка, Да, зараз на пару мяжы чэчак. что-то с Польшай здарылася, Россия с Украиной, что-то здарылася там. Вось, гэта то, что Лукашенко хотел бы. І я думаю, что ён, чаму я адцягваю, бо ён шукае магчымасць это адмяніць. Гэта Яму трэба версія. зараз 3,5 мільярда, которые он там знову попросіў. І іх таксама трэба неяк перад рэферэндумам атрымаць. Ну так, але вось пакуль не будзе такога казус беллі, на іхняй мове кажучы, то бок падставы для вайны, то цяжка гэты рэферэндум адмяніць. Вось. В прынцыпе-то весь дзяржаўны апарат настроен на то, і все гэтыя зараз там рэпрэсіі супраць тых людзей, якія былі назіральнікамі на мінулых выборах, паказваюць, што все-таки яны рэферэндум збіраюцца праводзіць. Але его адмяніць ці перанесці, гэта з парадку дня не здымаецца. Гэта ёсць версія. Наконт вот того, што пераносіць, і его ж столькі заяваў было, я сабе адмыслоўна выпісаў, што зараз вось эта казка пра белага бычка, пра рэферэндум, пра змены ў канстытуцыі, гэта як такая традыцыйная казка ў сучаснай Беларусі пра жыць па 500, вось заробкі па 500. Это ж таксама як бы вось шмат заяваў было, але гэта ж пераносіцца 500 пастаянна. ёсць, 500 ёсць, 550 ёсць. У каго? Сярэднестатыстычна. Так, адны едуць капусту, другія мяса, а пасярэдзіне галубцы атрымліваюцца. Вось, это першая была моя тэза. Таксама яшчэ адзін момант, мы ўжо закраналі вось гэта стаўленне лукашыстаў да беларусаў. Вось тое, што не публікуюцца зараз, а пры гэтым Лукашенко пастаянна паўсюль кажа, змены ў канстытуцыю хоча беларускі народ. Хаця я нідзе не Це бачу. серьёзно кажа? Так, он пастаянна паўсюль гэта выказвае ва ўсіх інтэрв'ю, на ўсіх сустрэчах, дзе закранае гэтую тэму, ён кажа: наспелі, бо народ хоча, і ён Я іншае скажу, падштурхоўвае. может быть, вы не заўважалі. Ёсць такія вот цытаты, калі он казал: «Да, мне многие, вы мне многие кажаце, что навошта нам гэтыя змены в Конституцию, хай все застаецца, і хай я застаюся на Ёсць тым, что был, такое. але нет, трэба все-таки змены». То бок ён Ён таксама малюе, што ён праз сілу ідзе, што народ его просіць заставацца, а ён і праз сілу ідзе на этой змены. Ну, там, разумееш, там, калі скласці гэтыя два супрацьлеглыя выказванні ў аднаго чалавека, а мы ведаем псіхалагічныя яго асаблівасці, што ў яго можа і некалькі асобаў жыць у галаве, як бы, там жа, да, давайте якія-небудзь змены, толькі такія, якія выгадныя вам, бо нам галоўнае, каб вас не змяняць. Гэта вось все-таки можна неяк так скласці. Дык вось, пры тым, што яго народ нібыта просіць пра гэтыя змены ў канстытуцыі, ён не лічыць патрэбным гэтаму народу як бы і паказаць, прапанаваць нейкі вось змены загадзя паказаць, таму што народ, Лукашенко чарговы раз вось гэта не публікацыяй праекту, ён чарговы раз паказвае, што грамадзяне беларусы, яны не вартыя таго, каб і, ну, з імі неяк лічыцца. Гэта не ты, ваша задача прыйсці, прагаласаваць, і ўсё. Вы папросту кармавая база, вы павінны карміць мяне і маіх амонаўцаў, як бы, і ўсё. А там разважаць пра змены, ёсць разумныя пастухі, яны паразважаюць, а ваша задача прыйсці, зацвердзіць, як бы, Ну, гэта як вось бы, так. да, але парадокс тым, што сапраўды зараз та канстытуцыя, ну вот падзяліць калі грамадства на нейкія групы, то вот лукашыстам яна як бы не патрэбная, паколькі, ну, скажем, мякка, Гэта шчыра, файна. Большасць з іх не вчитывается в такія рэчы, як Конечно. канстытуцыя. Па-другое, ну, сапраўды, навошта что-то мяняць, калі ў іх і так ёсць іх любімы лідар, а тут паводле этой канстытуцыі ён можа кудысьці там сысці в нейкі бок і кіраваць Ён всебеларускім кудысьці на сходам. голубом вертолете, а мы? Да, всебеларускім сходам кіраваць этим, а как бы у іх будзе разгубленіца, навошта это, ну Все вот ж нормально. Да, что ж мы без его будем рабіць, да. А людзі, скажем, настроеныя да яго явно пратэсна, яны таксама пэўнай, ну, не то что разгубленасці, а пэўнае пытанне, што рабіць, так сказать, як рэагаваць. І в дадзеным выпадку можна сказаць, што, ну, няма такога, ну, скажем, яркага адназначнага стаўлення да таго, бо, ну, варыянт, які прапанавала каманда Ціхановскай, а все штабы апозіцыйныя, ну, як бы прынята, што ён самы лепшы, ну, просто ад таго, што няма лепшага. Ну, прыйти, все павыкрэсліваць, паколькі зараз, ну, сапраўды под такім ціскам і под такімі рэпрэсіямі грамадства не гатова публічна неяк. І ясна, што калі там публічна будзеш нешта рабіць на ўчастку, ці могуць літаральна схапіць і там як мінімум на суткі, але мы бачым, як зараз крымінальная справа за то, што людзі крычалі «ганьба» у зале суда, калі прысуд выносілі. Вось, так што ясна, што вот гэта можа быць адзіны варыянт як бы мажлівы. З іншага боку, ну, і праціўнікі Лукашэнкі не разумеюць, што навошта прыходзіць, калі, па-першае, гэта канстытуцыя, она ніколі не выконвалі, такая рэч, канстытуцыя пры цяперашнім рэжыме, яна пустая паперка. Гэта всем відавочна, прымаць нешта іншае ці прагаласуем мы за ці супраць. Карацей, гэта то, што, ну, сапраўды рэдкі выпадак, калі не патрэбна нікому. Парадаксальна, і самому Лукашэнку. Не стаіць на павестцы Да, дня. не, ну, Атрымліваецца, што толькі Крамлю патрэбна. Ну, атрымліваецца, што ў дадзеным выпадку так, в той версіі, якую мы на сёння маем, што гэта Кремль хоча, ну, па-першае, вось як я сказал, чтобы Лукашенко не сидел далей Путина, па-другое, каб ён не вылучался наступны раз на выборах, хай бы Беларусі все было. Ну, ведаеце, это ж таксама тады в верасні было, вот на той же сустрэчы сочинской Путина, Лукашэнкі, это было сказано як варыянт выхаду з крызісу. То бок в Беларусі такія пратэсты, і трэба аб'явіць пра транзіт улады, народ супакоіцца. Ну, згуляла на сваю ролю ці не, але па іншых прычынах пратэсты скончыліся, прычынах магутных рэпрэсій, і тады уже Лукашенко думал: ну, вы тады это мне прапаноўвалі, каб я выжил, а теперь я и без вас выжил. Я ж выжил, нормально да, всё. і Это не навошта мне актуально. теперь гэта, да. Это, як ведаеце, чалавек там под ну, некая бойка бывае там в дзяцінстве, и там это самое, один хлопец другого там положил, там все, ну, той кажа: все, ну, все, разошлись, той стал, пачынае зноў біцца. Я бы іншы прыклад прывёў, калі у кагосьці нейкі рэцыдыў хваробы, лекар кажа: «Кінь піць». Той Ну, 2 у кого дні, свои той 2 прыклады. дні не папіў, отпустил, он кажа: «О, так нормально Мне все, вот про давай бойку далей больше будем». близкий. Вам, может быть, про алкоголь больше близкий, но мне про бойку. Вот ты все, нібыта тебя побили, ты встал, ты снова на его кидаешь. Ну, а что ж такое? Ты ж только что сдался. Нифига я не сдался, я прикидывался, что сдался, я встаю и снова начинаю биться. Так и вот тут Лукашенко, и он думает, что народ сдался, але же он боится, что народ снова начнет биться. И он, Нет. это ж все, это сапраўды страхи ёсць, и это парадокс всего 21 года, калі объявили год народного единства, вот можно подвести вынікі, мы подводим фактычна. Народное единство в турме, да? И ну, народ ён адзіны, і антынародныя сілы, яны таксама, ў іх сваё Ну, да, сэнс тым, што калі вы аб'яўляеце там, ну, афіцыйна і кажаце, што вы перамаглі народнае адзінства, ну так давайте мириться, давайте там нейкія там, не знаю, плюшки там. Крок. А тут наадварот пачынаецца ўзмацненне рэпрэсій, што даказвае, што лепш за ўсё даказвае, што, па-першае, няма ніякага адзінства, няма ніякай згоды, няма ніякага заканчэння пратэсту, бо яны разумеюць, што людзі абазлены, яны маюць рэальны. Вот скажу яшчэ одну рэпліку тут, ты не спытаеш, і я не скажу эту разумную эту рэпліку про тое, што, ну, кажуць некаторыя нават сур'ёзныя аналітыкі, што вось Лукашенко там нейкай інфармацыйнай бурбалцы. Да фігня все это, все он ведае, ведае он рэальныя сацыялагічныя дадзеныя, якія кладуцца на стол Пуціну і кладуцца на стол ему. І ці Пуцін ему мог сам показаць это ж дадзеныя і ВЦИОМа, і іншых там, і заходніх структур, расійскіх структур, калі ён беларускам не верыць. Конечно, яны адсочваюць. Ён ведае все это, ён ведае рэальны настрой. Ему там кожны дзень там КДБ дае там свае вынікі нейкіх там праслушак людзей в транспарце. Это было савецкіх часоў, это застаецца. Вынікі там рэплік розных там в інтэрнэце, все это ему кладуцца, і ён это ведае. І просто люди не могуць паверыць, нават некаторыя сур'ёзныя аналітыкі, што, ведаючы все гэта, ён пачынае так хлусіць, што у меня там большасць падтрымлівае, ён пачынае так. Я, як ведаю яго, на жаль, там не только 94-го, яшчэ будучы депутатом Верховного Совета, я был парламентский корреспондент, ты ж не представлял мне, кто я такі. Вось, еще в 91-м бачил, что человек можа хлусіць абсолютно, а як он 95-м казал про Гитлера, а потым праз пару дзён казал, что я этого не говорил, хотя вот на відэо там, на аўдыо, то ён так умее, як нам не можа прыйсці галаву. І уж все передач нам не хопіць, калі будем вспоминать все, что калі он хлусіл імгненна. Так что ён все ведае, просто і дзеянні паказваюць на самой справе, як он ставіцца да таго, что нібыта за его большасць. Не было б такіх арыштаў. Ён был спакоен в 2015 годзе, калі на выборах, калі людзі, нават там некалькі тысяч людзей выйшлі в 15 годзе пасля выбараў Ну, так, і хадзілі по улице, никого не краналі, паколькі он разумеў, что большасць не выйдзе, такі настрой грамадскі. Ну, Караткевич, быўшы кандыдаткай, казала: «Александр Григорович, вы хочаце яшчэ два тэрміны пасядзець? Сидите». І гэта альтэрнатыва ідэальная для Лукашэнкі, а которая ў выбарчы вечар поехала там на коўзанку катацца. Я згодны цалкам. Шампанское пила выбаршчык. Я згодны цалкам, што ён усё ведае, рэальную сітуацыю, што яго не падтрымліваюць, інакш бы ён не закупляў тыя гранаты яшчэ загадзя, гадамі, на которые потым санкцыі наклалі, каб ему не прадавалі зброю з Заходняй Еўропы. А он загадзя купляў, рыхтаваўся да гэтай вайны. Мне, ты ведаеш, як бы, і перайдзем далей, хоць у меня тут былі яшчэ пытанні. Вось Не, давай пытанне падрыхтаванае лепш, а то пачнеш зараз нешта гаварыць не Ну па да, я тэме. говорю, ну собьешься, ну что это такое, Виталь, ну, вот легенда. І, карацей кажучы, улічваючы тое, што гэты рэферэндум абсалютна нікому не патрэбны, мяне яшчэ здзіўляе адсутнасць логікі ў такім выказванні Лукашэнкі, который кажа: «І рэферэндум правядзем», і ён кажа: «І яшчэ датэрміновыя выбары». Калі памятаеш, он некалькі разоў згадваў, што а мы яшчэ датэрміновыя выбары. Стоп, ён уже сказал пару дней назад, что никаких выборов в 22 году не Ну, будет. он праз год, праз два кажа. Ну, он пасля 20-го года неаднойчы казаў пра тое, што мы правядзем яшчэ і датэрміновыя прэзідэнцкія выбары. Але ж ты ўсе гэтыя Это два было, каб супакоіць Але ты людзей, ўсе гэтыя 2 гады ўсіх пераконваў, што за цябе 80, там, 90% прагаласавала. Якія перавыбары? Калі за цябе большасць, Было як ты дадзена кажаш. такое абяцанне, безумоўна, Вось, Москве. Да, это вось наконт таго, што як бы можна гаварыць адно, а яны цудоўна разумеюць, што сітуацыя абсалютна іншая. Дык вось, наконт, калі мы загаварылі пра гэтыя лічбы, нельга не згадаць на гэтым тыдні, вось табе, калі ласка, смешная тэма, лягчэйшая, гэта вось это псеўда Няма складаных тэм. псеўдасацыялагічнае пытанне, дзе за Лукашенко О, там больш за 72% беларусаў яму давяраюць, 60% давяраюць праваахоўным органам, судам, самы высокі ўзровень даверу у Усебеларускага народнага сходу. Тут абмяркуем. Трэба вот, калі перадачи там вставлять такие, да, га, на кнопочку натискаешь, га-га-га, вот такие, знаешь, га-га-га, и все, Ну, га-га-га, вот все, что можно говорить про это. Добра, у нас як бы няма такого гузіка, таму все-таки Знойдзеце. Таму мне здаецца, все-таки варта як бы прагаварыць. Вось зноўку мы бачым абсалютную такую гісторыю пацыента, который, нават не спрабуючы пераканаць усіх іншых, ён спрабуе самазаспакоіцца, Не всё так просто, не всё самапераканацца. так просто. Для чаго? Ну вось Я скажу зараз, для Вось, чего. Да, вось да, і я для скажу. Для гэтага я этого я цябе и і запрошаны, паклікаў. да. Калі ласка. Бо, ну, ёсць. Недавно зусім читал про эту выученную беспомощность, которая там уже стала притчей во языцах. И там, значит, про то, что як же этот эксперимент был? И он был, что людям давали некие задачи, ну, даволі там людям высокаадукаваным, маецца на увазе там фізікам, матэматыкам, студэнтам там апошніх курсаў, якія не маглі рашыць, і той психолог, который давал им этой задачи, яшчэ пачынал іх сцібаць, пачынал з іх здзеквацца, что вы не можете решить. А на самой справе не было решения этой задачи, он давал такие специальные. И потом он надламливал их психологично, и он давал уже задачи простейшие, и они в отчаянии уже не могли решить простейшие. Вот сэнс этого слова. Гэта, і там ён уже далей зрабіў іншую таксама, ну, пастаноўку псіхалагічную, калі высветліў, што людзі, якія ведалі, што можна решить задачу, яны уже не мелі гэтай беспомощности, яны уже ведалі, что это ёсць. І вось это важно. І гэта важно, калі чалавек адзін там раз в жыцці нейкую такую вот задачу вырашал, і ён уже можа не набыць гэтую вывучаную бездапаможнасць, таму што ён ведае, што ён здольны рашыць. І таксама ёсць іншыя вопыты, калі, умоўна скажем, ну, нешта там на дошцы там две параллельные там малююць, і 10 чалавек кажа, что они пересекаются, і 11 человек бачыць, ну, он ведае, что такое, что они параллельные, и он пачынае сомневаться: ну, что это такое со мной? Это 2 плюс 2 равно 5. Да, ну, это, да, а тут все-таки некая такая больш складаная, и он пачынае: ну да, ну, может быть, это то, что калі ціск, значит, вот некого аўтарытэта, ціск большасці, это вельмі важно, это, ну, много можно казаць про социологию, нават в Амерыцы, где больш вольнае грамадства, где такие люди больш незалежныя, они там, вся пресса будзе за Байдена, они проголосуюць за Трампа, умоўно скажем, калі это бывает, то бок яны умеюць думаць не тэлевізорам, а сваёй галавой, сваімі нейкімі стаўленнямі, то вось в наших грамадствах постсавецкіх, конечно, больш складана, і вось на это яны хочуць іграць. То бок людзі зараз, ну, некаторыя разгублены. Все ведалі ў жніўні, у верасні, што нас большасць на любой працоўным месцы, в любым транспарце. Лукашысты зніклі яшчэ раней. Это то, что адбывалось в 19-20 годзе, это то, что, чаму я говорил и писал, что не будзе там звычайных выборах, як заўсёды, это будзе нешта страшнае. Калі ідзеш па вуліцы і: «Эй, лукашысты, а вы дзе? Няма ні Не так, аднаго, но дзе, это калі дзе?» умоўна в транспарце пачынаюць мацюкаць его А все, пенсіянеры. так, а все вокруг твои І адзінадумцы. раней нехта Так было в дыскусіях, а зараз просто дыскусіям няма. Ну, я кажу про 20-19 год, калі просто прыхільнікі Лукашэнкі баялись слова ставіць уже. Это пачыналось весь 20, это ўзмацнілася ў жніўні, это набыло свой пік, калі адзін вельмі таленавіты малады чалавек хадзіл па вуліцах Менска і шукаў О, Лукашенко, і за его ён хадзіл, просто адным шотам здымал, і за его, за Лукашенко нашел только там 12 ці 10%, он пошел на трактор, он ходил не в цэнтры, и он перестал пытаться молодых, паколькі Нават ён сустракаў я бацік, і яны баяліся Да, и он перестал пытаться молодых, паколькі молодых не было, он стал пытаться только старейших, и все равно за все там 150 человек он напытал, только там 10% было. Это была такая еднасць. Потым пачались рэпрэсіі, потым спыніліся масавыя пратэсты. Люди стали разгублены, люди не ведаюць, што ў грамадстве адбываецца, незалежнасці социологии няма. І тут Лукашенко хоча ставіць вот гэта, а раптам хтосьці засумнеецца, а хтосьці сапраўды, паколькі людзі маўчаць, паколькі людзі баяцца выказаць і уже візуальна не так бачыць, ну, у сваім асяроддзе, да, але на вуліцы, в транспарце візуальна уже такіх дыскусіяў няма, і людзі могуць думаць, што нас ужо не большасць, людзі могуць пачаць сумнявацца. І тут яны сваёй социологией, а наш этот, ну, як это, социологичный центр, так званы, который весь час, ЭКОМ. ЭКОМ, который весь час вылазіць, і он, звычайна ж, его Который ён сайту свайго не мае. Няма 5 гадоў его ніколі. Яны традыцыйна вылазілі в дзень выбараў, за 2 дні да выбараў, і гаварылі, што Лукашенко будзе 79. І дзіўным чынам Да, адсотка, гэта прям. супадала з тымі вынікамі афіцыйнымі, якія аб'яўляў Цэнтрвыбаркам. То бок это задача этого Цэнтрвыбаркама. І неважна, і вот тут две, ну, задачи. Першае, што яны рыхтуюцца да нейкага там рэферэндума, такіх будзе, не будзе, мы абмяркоўвалі, але нейкія лічбы, якія яны там дадуць, будуць традыцыйнымі, я ўпэўнены. Вось. А другое, вось пасеяць сапраўды народу, который, ну, все-таки не таму, што ён стал верыць лукашыстам, а таму, што ён сапраўды разгублены. Ён бачыць вынікі незалежных сацыолагаў, паводле якіх нешта, ну, ёсць такое, скажем, замерзанне. Няма гэтыя лукашэнкаўскія там 15 трывалых і там 10-12 сітуацыйных, яны даюць 25, яны не павялічваюцца, не змяншаюцца, але з іншага боку, вот можна сказаць, ты это выражаш ці не, што актыўна, я жартую, актыўная пратэстная маса таксама трошкі зменшылась, павялічылась балота. Людзі, якія актыўна негатыўна спрымаюць улады, яны, ну, або стаміліся, альбо вырашаюць, што зараз Частка не з'ехала, да, частка і запалоханая. Да, і расчараваная. павялічваецца балота, якія хочуць адказваць, што мы не туды, не туды. Частка, ну, можа быць, расчаравана нейкімі дзеяннямі галоўных дзеячоў апазіцыі. Это заўсёды бывае. Ты вот самы вялікі рэйтынг у Бабарыкі чаму? Бо ён сидзіць, нічого не робіць. А можа быць, нават у Ціхановскай трошкі зменшылася, таму што яна робіць, кагосьці это Але выклікае ўсё роўна там захапленне, кагосьці застаецца это выклікае крытыку, паколькі любыя дзеянні, яны выклікаюць розны. Калі ты нічога не робіш, тебе может зафіксавацца Ну, рэйтынг на нейкім. Як все казалі, той же, ты вспомнил Статкевича, вот ён выйдзе, ён выходзіць, у высокі рэйтынг, ён пачынае нешта, неважно што, І падае. і он падае. Вот это Это такі сацыялагічны феномен пастаянна назіраецца. Хаця у Ціхановскай я хацеў толькі адзін момант заўважыць, як бы ён все роўна фенаменальна для беларускай сітуацыі, он застаецца на Безумоўна, дастаткова высокім узроўні, тому што, як ты згадваў Статкевіча і іншых апазіцыйных дзеячаў, ён у іх заўсёды пасля ўзлёту ён заўсёды вельмі моцна падаў. Вось, а тут ён не так і моцна ўпаў. Але я пра іншае хацеў яшчэ сказаць. Вось, гэта вельмі файная думка наконт таго, што там пасеяць можа там Сумневы. сумневы і так далей. Яшчэ адзін момант: лукашысты, мне здаецца, яны зараз максімальна прыкладаюць высілкі, каб больш інфашуму стварыць, каб гэтым інфашумам Ну, да, солдатам польскім это. Заглушыць альтэрнатыўную інфармацыю. Да, таму это парадаксальна. Таму што калі ёсць альтэрнатыўная павестка, дзе мы, напрыклад, абмяркоўваем там, як нам прыйсці да новай там дэмакратычнай Беларусі, што нам рабіць, там будзе люстрацыя, не будзе, там універсальная крымінальная юрысдыкцыя, там дапамога пацярпелым і так далей. Все темы своих размоваў на Белсаце, да? Не, абсолютно не. І я для прыкладу, гэта вельмі можна доўга, тому што альтэрнатыўная павестка насамрэч вельмі вялікая. Я Але ж рекламую нашу программу. Ты же не сказал, что я ведущий размовы на Белсате в пачатку? Я ведаў, што ты сам гэта скажаш. Нет, я боюсь, уже гадзіна заканчивать, и мы все еще не сказали. Мы можем яшчэ Что ты запросил своего коллегу в эфир и. Дык вось. Я хочу завершыць. І мне здаецца, што лукашысты, яны якраз вось інфашума накідваюць, каб перакрыць тое. Давайте вось лепей гэта абмяркоўваць. Хай гэта будзе самае дурацкае, хай будзе штосьці, але каб мы яшчэ і прыглушылі альтэрнатыўную вось гэтую інфармацыйную павестку. І ў сувязі з гэтым у мяне одно пытанне, можна сказаць, што оно банальнае, хаця я не лічу яго Да не банальным. чапляйся уже до этого слова. І я лічу, што оно вельмі важна, незалежна ад таго, што яго мільён разоў паўтаралі, яго яшчэ мільён разоў трэба Чым паўтараць, жыцця? паўтараць і спрабаваць на яго адказаць. Што рабіць, як гэтаму супрацьстаяць? Офигеть. Вось. Что рабіць, да? Так, что, ну вось калі мы гаворым пра вот это 72%, вось пра пасеяць сумневы, як рэагаваць на гэта все? Вот есть такая, скажем, Ну, ёсць, я думка, просто она жыве, колькі жыве Лукашенко, что трэба его не заўважаць. Ёсць такая, ёсць, што на смех падымаць. Ты мне задаешь Калі пытанне? ласка. Ну, і вот мне заўсёды эта думка была, ну, скажем так, падавалася, скажем мякка, нерэалістычнай. Каб гэты чалавек был пенсіянерам, я б з задавальненнем не звяртал на увагу, а яшчэ лепш бы, каб ён в сваіх адпаведных месцах сидел бы. Ну вот, адзінае, што я бы, На пенсії как мне кажуць, вот пажыццёвай. Неяк у нас была такая дыскусія, калі там пра некае стаўленне да жыцця, вот там ты типа такі пазітыўны, там всім жадаеш добра, ты Лукашенко жадаеш добра. Я кажу: «Конечно, я жадаю, каб у его в турме». былі абсалютна все правы зняволенага, якія ёсць, каб его была магчымасць пісаць мемуары там для гісторыі, каб его в турме былі гарантаваныя правы чалавека. Так што я яму жадаю добра абсалютна, таксама як і всім людзям. Нема усмешки у Мы тебя, с да? тобой адрознимся. Адрознимся, ты не жадаешь. Я лічу, што лукашысты, і іх трэба судзіць па іх жа А, это иногда хорошая не да думка. закону. Это я таксама. І вось для іх, вот, калі ласка, і мы перагортваем старонку Потым разам уже, з імі. потым, да, Вот. судзіць па Я іх, а вось- потым уже там ён хай мае свае Всё. правы чалавека. Калі ласка, далей. Вось, да. То бок не заўважаць его, гэта, ну, гэта нерэалістычна. Гэта, ну, скажем, заўсёды было там вот такое, не таму, што іншыя паведамяць, таму што, ну, давайте будем шчырымі. Вот мы працуем в салідных СМІ, Белсат, Радыё Свабода, і мы ведаем, як загаловак з прозвішчам вот этим, якое вот матнае слово, што ён, так сказать, нецэнзурнае Выцягвае слово, праглядальнасць. ён праглядальнасць выцягвае. І гэта не то, што мы на патрэбу публіцы, ну, але то, што, ну, аб'ектыўна людзі разумеюць, ад чаго залежыць іхняе жыццё, і вымушаны рэагаваць на інфармацыю, звязаную з гэтым прозвішчам. Іншая справа, як да гэтага ставіцца, як рэагаваць. Ну, тут, в принципе, любыя спосабы, і, як ты кажаш, там высмейваць, все это трэба. Трэба і сур'ёзны аналіз, паколькі трэба і сцёб, і, так сказать, ну, у кожнага свая ніша, для этого ёсць абсолютно розныя у нас СМІ, і журналісты. Вось. Адзінае, што сапраўды трэба, ну, уметь неяк аддзяляць зерні. Я не люблю, я помню, яшчэ на мяне, калі я ну, в то, что называется, в мирные часы, в одном из своих текстов писал, вот, как я не люблю это, типа, раздевайтесь и работайте, там, все пачыналі стебаться, а я, ну, довольно серьезно выказывался про то, что трэба по-іншаму неяк ставіць, трэба не забывать, кто гэты человек и что это за ўлада, а не рабіць его. Я нават калісьці, вот, признаюсь, есть такі популярный жанр, нават кніжкай вышел «Давай пока» Алеся Пелецкого, нашего паважанага коллеги. Файны. Вот. И в свой час, калі он это рабіў, я таксама, ну, не то, что я, а мне писали: «Ой, ты что, супраць гумара?» Я кажу: «Хе, да, кому говорить». Что я писал, что, ну, веселый жанр, ну, просто он показывал Лукашенко как такого доброго дядечку, такого доброго Ну, дедушку, там, вот. Гуманізуе. Да, зараз же он спыніл это, Алесь, пасля 20-го нема «Давай пока», бо он разумее, это не в струю. Але тады это было, калі вот, ну, былі у нас веселые часы, либерализация, все жили как хотели, дозволялось многое, а я просил все-таки не забывать, где мы живем и до чего этот режим все равно в 20-м привел, то, кем он был. И он и 20-м было логичное, скажем, ну, не то что завершение, але лагічны этап того, кім ён был все жыццё. І я пісаў в разгар, просто так атрымалася, в разгар 25 жніўня 18 года, калі было ўрачыстае святкаванне, а майго сына схапілі, там невядомыя павезлі на машыне, так, адзін з тых некалькі десяткаў людзей, которых тады схапілі. Я тады напісаў такі блог «Мордой об асфальт», таксама мне крытыкавалі: як ты пра сваю жонку можаш так пісаць, бо яна кінулась, ее штурханули, она моцна ударилась, это было в разгар лібералізацыі. Я ты пісаў такія радкі, што, ну, в беларускіх сілавых структурах ёсць два тыпы людзей. Ёсць такія, іх меншасць, свядомыя садысты, якія просто любяць рабіць балюча людзям. І ёсць астатнія, пераважная большасць, это тупыя выканаўцы, якім все роўна, што пісаць. Ці пісаць пратаколы на затрыманне і на суткі альбо просто без сутак, ці пісаць, адпраўляць людзей в газавыя печы, яны аднолькава будуць это пісаць. І 20 год показал, что это абсолютно все было, мело рацыю, просто что іх больш спатрэбілась менавіта вот того першага тыпу, вот, свядомых садыстаў, яны больш сталі патрэбныя в тыя дні. Вось. Але рэжым нічым не змянился, он был такі. Так і вот это я прапаную просто в любым стаўленні да там Лукашэнкі, там, в іранічным ці якім сцёбе, гэта як бы не забываць, што, можа быць, сцёпы пра Гітлера столькі ёсць там і фільмаў, там, і п'ес, вось, і цудоўныя, але сутнасць ягоную нельга забываць пры этом. Я з тобой цалкам згодны. Я вот толькі, можа, ну, трошкі такой метафорай аграсельскай. Ну, мне не хапіла. Аграсельскай метафорай, як я гэта, як бы, але это абсолютно пераказ тваіх словаў. Калі ўявіць, што Лукашенко і ўвесь лукашызм — гэта такі калгасны адстойнік, куды вось прадукты жыццядзейнасці ад суседняга кароўніка, а побач ты, табе не пашчасціла, у цябе твоя ферма побач. Як бы, і папросту ігнараваць як не атрымаецца, таму што сцёкавыя атручваюцца воды і так далей, там трэба там цэлы шэраг рабіць там мерапрыемстваў, каб ад гэтага адгарадзіцца. І адначасова трэба адгараджацца ад гэтага, пакідаць у сваім жыцці ну, трошкі прасторы для самога жыцця і таксама для, ну, нейкіх мэтаў. Бо сёння, калі ўся гэта прапаганда не толькі на сумневы, а на дэзарыентацыю, на расчараванне працуе людзей, вельмі важна, калі мы ставім нейкія мэты перад сабой, нават хай яны будуць асабістыя, але кожны заўсёды ставіць перад сабой нейкія, ну, пазітыўныя мэты заўсёды, то ставіць іх, каб ведаць, да чаго імкнуцца, што вось гэты маяк, калі вакол гэта бура, там чорныя часы, ісці вось нам у тым кірунку ісці. Таксама пытанне. Это правильно все, что ты и вы пришли уже на ты, Так мы что и были. ты кажаш, нет, я в эфирах на вы, але вот пришлось. А потым падлічыш. Да, Колькі пришлось разоў. прикидываться, что мы знакомые, да. Добра. Так, карацей, ну вот, это все правильно, але тут таксама бывает перабор, ну, в тым сэнсе, что калі часам вот гэтая стаўка на пазітыў, яна трошкі не спадае з нашай рэальнасцю. Не, і стаўка на нет, я пазітыў абсолютно не павінна быць Я ж адразу сказал, что неадэкватнай. згодны, да, Супер. але, да, згодны, что это павінны быць сапраўды, ну, акрамя этого негатыва, нейкія такія мэты. Просто калі мы ацэньваем нейкую рэальнасць і негатыў, не трэба, ну, вот умоўна, скажем, ну, неяк так, я не так каб много слухал, но неяк стало это таким нейкім уже прыслоўем. Ты про Каца. Кацам, да, что вот таким, ну, калі хутка вы пераможаце, да что один, я могу паважаных людзей прозвішчы много пералічваць, якія пісалі там у Давалі жніўні, што па 2 да тыдні кастрычніка, давалі. да кастрычніка уже яго не будзе. Ну, я трошкі был іншы, я говорил, что эўфемізмамі гаварыў, что наша барацьба — гэта не спринт, это марафон. Вось, паколькі, ну, разумел, что так, ну, калі адразу стало зразумела, что няма варыянта Майдана, няма варыянту больш жорсткага, а мягкий вариант, он, конечно, ну, ён абыдзецца без ахвяр тады, на той момант, але ён не прывядзе да змены ўлады, і гэта было відавочна для мяне. І вот была такая складаная сітуацыя, калі вот нават про это гаварыць, ну, было не вельмі, скажем, прыемна. Вот я выбирал такие, скажем, эвфемізмы, что не спринт, а марафон, что не все так лёгка, не адразу даецца. І гэта вот заўсёды сапраўды дылема паміж ну, нейкай рэальнай ацэнкай і тым, што нельга ўнурвацца ў нейкую дэпрэсіўнасць, этого хапае без нас. Заўсёды трэба гаварыць пра нейкую больш гістарычную перспектыву. Вот гэта той варыянт, калі трэба дадаваць ад таго, што мы маем зараз, нейкія законы гісторыі, нейкія, можа быць, і законы развіцця канкрэтна беларускага грамадства, то, што дасягнула да жніўня 20-21 года, то, якія пераломы адбыліся сацыялагічныя, культурныя, тое, што ўсё гэта зараз оно не заглушаецца толькі адным пытаннем рэпрэсіяў. Ну, я абсолютно згодны і, ну, толькі яшчэ дадам, што варта не забывацца, што нас усё-таки большасць. Мы, калі браць гэту там нейкую барыкаду ці сцяну паміж фермай і адстойнікам, мы ўсё-таки на баку праўды, мы на баку светлым. І мне здаецца, гэта вельмі важна памятаць і, ну, і быць разам, салідарнасць, спадарства, гэта вельмі важныя рэчы. Ёсць каго падтрымліваць, адзін аднаго падтрымлівайце. Не падайце духам, а таксама падпісвайцеся на «Сэнс», падпісвайцеся на іншыя незалежныя беларускія медыяпляцоўкі. Чым больш вось нашай інфармацыйнай павесткі будзе, тым лепей. Заставайцеся ў ёй, не занурвайцеся туды. Віталь, дзякуй вялікі за сённяшнюю размову. Дэвізам перадачы, у чым сэнс павінны быць. Ты павінен, як дуть, знаешь, расперадача «Сэнс», то кожнаму задаваць, у чым сэнс на канцы. І я адказваю: сэнс у праўдзе, альбо я адказваю: У чым сэнс? У чым сэнс? Сэнс у тым, каб, ну, рабіць добро, мне здаецца, у тым, каб пакінуць свой след в жыцці, рабіць все для этого, каб гэты след был пазітыўным, каб людзі все добра памяталі. Дзякуй вялікі. Гэта быў Віталій Цыганкоў. Вельмі шмат можна гаварыць пра рэгаліі, заслугі і там перамогі і Але прэміі. часу это не засталося. Вось, таму гэта вы пагугліце, але толькі пасля таго, як падпішыцеся на канал, паставіце падабайкі, напішыце каментары, гэта вельмі нам дапамагае распаўсюдзіць наш кантэнт як мага большую аўдыторыю. Не забывайце падпісвацца і самі сваіх сяброў, і сваіх не сяброў. Гэта дае надзею на тое, што все-таки, магчыма, аднойчы яны стануць нашымі сябрамі. Дзякуй вялікі. Я Валер Руселік. Да новых сустрэч на «Сэнсе» і з сэнсам.